Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Паўла Яна Сапегу. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Спачатку давайце нагадаем нашым слухачам пра род Сапегаў. Род Сапегаў – гэта род вельмі значны, гэта род легендарны, гэта род, які стварыў славу Вялікага княства Літоўскага. Яны вялі свой радавод з Гедымінавічаў. Казалі, што вось сын Гедыміна на ремонт Глеб, ён быў пачынальнікам роду Сапегаў. Невядома гэтыя звесткі, дакладна ці легендарна, але яны на сябе так лічылі. Другі момант – гэта, канешне, тое, што Сапегі яны займалі вялікую колькасць дзяржаўных пасадаў. Так, 25 прадстаўнікоў роду Сапегаў былі ваяводамі ў розных месцах Беларусі. 3 прадстаўнікоў былі вялікімі гетманамі. Яшчэ 3 прадстаўнікоў яны былі канцлерамі Вялікага княства Літоўскага. 2 прадстаўнікоў генераламі артылерыі. 1 прадстаўнік быў польным гетманам. І гэтак далей. Мы можам сказаць, што сапраўды род Сапегаў ён быў фактычна на другім месцы пасля Радзівілаў паводле значнасці, гістарычнага укладу, багацця і гэтак далей. Таму наш сённяшні герой паходзіць са славутага роду. Знакаміты сын знакамітага бацькі. Сапраўды. Для таго, каб зразумець гісторыю Паўла Яна Сапегі, трэба ведаць гісторыю таксама яго бацькі, Яна Пятра Сапегі. Ян Пётр Сапега, ён быў чалавекам вельмі амбітным у палітыцы. Ён меў такое рашэнне так ці інакш паўплываць на міжнароднае становішча Вялікага княства Літоўскага. І ён удзельнічаў у 2 вялікіх войнах. Гэта вайна са Швецыяй, якую вяла Рэч Паспалітая ў 1600-1629 годах. Ён удзельнічаў у знакамітай бітве пад Кіргольмам 1605 годзе, калі, дзякуючы ягонай коннай харугве, было разбіта 14-тысячнае шведскае войска. Ён хадзіў на Маскву. Ён меў такія планы аб'яднання Вялікага княства Літоўскага, Польшчы і маскоўскай дзяржавы пад рукой аднаго монарха. Ён быў чалавекам, які фактычна ствараў палітыку Вялікага княства Літоўскага ў пачатку 17 стагоддзя. І мы можам сказаць, што дзякуючы з такой сваёй актыўнасці ці праз сваю актыўнасць ён так і загінуў. Ён загінуў якраз у Маскве, калі ягонаму сыну быў толькі 1 год. Выхаванне, адукацыя і пачатак кар'еры Паўла. У раннім узросце ён асірацеў, ён выхоўваўся ў сваіх сваякоў. Дарэчы, адным з ягоных выхавацеляў быў нават знакаміты канцлер Леў Сапега, які таксама даў яму пэўныя урокі. У юначым узросце ён паступіў у такую вучэльню ў Блумбергу, гэта нямецкі горад. Там пазнаёміўся і з ідэямі рэфармацыі. І ён быў чалавекам, які вельмі сур'ёзна падыходзіў да самых розных навукаў, аднак часу навучацца ў яго не заставалася. Пачалася вайна Вялікага княства Літоўскага з маскоўскай дзяржавай. Гэта была вайна 30-х гадоў, 1632-34, і ён на чале гусарскай харугвы быў удзельнікам гэтай вайны, у час якой атрымаў цяжкае раненне, якое паўплывала на ўсё астатняе яго жыццё. Ён меў вельмі сур'ёзныя праблемы са здароўем, але ўвесь час іх перамагаў. Паміж захадам і ўсходам у біяграфіі нашага гістарычнага госця. Ён нарадзіўся ў такі час, калі была вялікая крыза ў адносінах паміж Рэччу Паспалітай, маскоўскай дзяржавай і Швецыяй. У 50-е гады 17 стагоддзя стаяла пытанне ўвогуле пра існаванне Рэчы Паспалітай. З усходу маскоўская дзяржава, з захаду Швецыя, і на пэўным моманце ён становіцца на бок шведаў. Ён разумее, што, як і Януш Радзівіл, што па-іншаму не ўдасца ўратаваць свае дзяржавы. Але ён заставаўся прыхільнікам вуніі з Польшчай. Такім чынам, калі Януш Радзівіл, ён хацеў увогуле зрабіць
в унію Вялікае княства Літоўскае і Швецыі, то ён лічыў, што трэба пакінуць унію з Польшчай і балансаваць паміж двума гэтымі цэнтрамі сілы. Урэшце рэшт, ён быў чалавекам, праз якога адбылося вызваленне Вялікае княства Літоўскага і ад маскоўскіх войскаў, і ад шведскіх войскаў. Таму у гістарычных хроніках пра яго пішуць «Лібератор Літванія» ці «Вызваліцель Літвы». Прыклад любові да айчыны. Павел Ян Сапега пражыў нелёгкае жыццё. Ён быў чалавекам, у якім спалучаліся палітычныя амбіцыі. Ён быў заўсёды паслом на Сойм. Па сённяшніх мерках гэта дэпутат парламенту. Ён займаў шэраг дзяржаўных пасадаў. Ён быў вялікім гетманам літоўскім. І на ўсіх сваіх пасадах ён імкнуўся менавіта адстойваць інтарэсы Вялікага княства Літоўскага. На той момант пастаянна ішла барацьба паміж Польшчай, польскай элітай і элітай літоўскай, ці элітай Вялікага княства Літоўскага. Па сённяшніх часах мы можам сказаць беларускай элітай. І ў гэтым плане ён адстойваў заўсёды свае інтарэсы. Наколькі яму гэта ўдавалася? Часам яму гэта ўдавалася, часам яму гэта не ўдавалася. Ён разумеў, што сітуацыя можа ў любы момант змяніцца, але не павінен змяніцца ён сам. Не павінна змяніцца ягонае стаўленне да сваёй краіны. Вось такі прыклад. У 1661 годзе у войску адбыўся бунт жаўнераў. Ягоны намеснік, польны гетман Вінцэнт Ганцеўскі быў забіты жаўнерамі, раз'юшанымі, якім некалькі гадоў не плацілі грошай. І толькі дзякуючы ягонаму аўтарытэту удалося пазбегнуць грамадзянскай вайны. Грамадзянская вайна гэта была проста смерці падобная. Ён аддае вялізныя грошы, уласныя больш за 1 мільён залатых на тое, каб пагасіць гэты канфлікт, хоць ён у той час не прысутнічаў у войску. І такім чынам ён ахвяруецца ўсім, каб захаваць дабро айчыны. Вось такі цікавы прыклад. Павел Ян Сапега быў адным з багацейшых магнатаў, удзельнічаў у розных бітвах і імкнуўся праславіць свой знакаміты род. Ён жыў у тыя часы, калі асабістыя амбіцыі шляхты перамагалі агульнадзяржаўную карысць, што ў рэшце рэшт і прывяло да заняпаду ВКЛ. Павел Сапега памёр у Ружанах 30 снежня 1665. Пахавалі яго ў Бярозе, у касцёле картузаў, але магіла гетмана не захавалася. Цікава, што дэвізам гэтага ордэну былі словы «Крыж стаіць, пакуль круціцца зямля». Думка відавочная – не мы цэнтр сусвету, а Христос.